мы приехали с мэтай выканаць волю Божию. Привести гэты храм у належны стан, які адпавядае ягонаму функцыянальнаму прызначэнню. И будете шаровать, потом тоже целлофанчиком прикрыйте, тоже уже минут 20 побудете. Потом снимите этот целлофанчик и больше уже водой будете макать. Я все сам покажу. 19:00 Ойча Сергій приходит. Глядите, кто сколько заробил. Заробил человек метр, 83 тысячи. Ну, это эквивалент $10. Получи. Нават звычайны чалавек з вуліцы, малады чалавек, который пачне расчышчаць эту фарбу под маім наглядам, конечно, не сашкрабе з гэтай сцяны нічога, што тут намалявана фрэска. Фрэска, тэхналогія фрэски, это впитывание фарбы у саму тынкоўку. Вот алей мы сашкрабаем, а фрэску мы ніколі не сашкрабим. Что именно старожитного мы не можем сказать, потому что мы ничего не видим, что стена нам покажет, что открыется. Я вельмі падтрымліваю ідэю Алеся Пушкіна і тых хлопцаў, юнакоў, якія з ім прыехалі, просто рэстаўраваць, ачысціць ад рознага бруду, найперш ад фарбы, якая вельмі якой шмат, і дайсці да арыгінала, знайсці тыя фрэскі, якія знаходзяцца на сценах гэтага старажытнага храма. Гляньте на жоўтенькае. Тут хадзіў, можа, і сам Вітаўт захадзіў у святая святых для причастия. Князь Вітаўт захадзіў сюды, яна яго помніла.